Па-сапраўднаму матывы маленькага прынца пачалі складвацца ў Антуана де Сент-Экзюпері з пачаткам вайны. У гэты перыяд ён нярэдка маляваў адзін і той жа малюнак. Хлопчык з крыльцамі або без крыльцаў здзіўлена глядзіць з-за воблака на зямлю, на яе дамы, на авечак. Гэты здзіўлены хлопчык усё больш не даваў спакою пісьменніку, ваеннаму лётчыку, прапаведніку духоўных каштоўнасцяў. Экзюпері піша сваёй маці. Свет успамінаў дзяцінства, нашай мовы і нашых гульняў забаў. Заўсёды будзе мне здавацца безнадзейна больш праўдзівым, шчырым, чым любы іншы. Я з майго дзяцінства. Я прыйшоў з дзяцінства, быццам з краіны. Субстанцыя духу не давала спакою Антуану ўсё жыццё. Незадоўга да гібелі, а яго апошні баявы вылет адбыўся 31 ліпеня 1944 года, ён напісаў пісьмо генералу Ікс. Там ёсць такія радкі. Ах, генерал, існуе толькі адна праблема. Одна адзіная на свеце. Вярнуць людзям духоўную сутнасць, духоўныя турботы. Зрабіць так, каб іх захліснула чымсьці накшталт грыгарыянскага песнапення. Калі б я быў вернікам, і скончыўся гэты час неабходнай няўдзячнай работкі, я мог бы жыць толькі ў бенедыкцінскім манастыры селізма, дзе пад скляпеннямі разліваецца грыгарыянскае літургічнае песнапенне. Разумееце, жыць халадзільнікамі, палітыкаю, балансамі і красвордамі больш нельга. Нельга. Нельга больш жыць без паэзіі, фарбаў, любові. Варта пачуць сялянскую песню 15 стагоддзя, і адразу разумееш, куды мы скаціліся. У вушах у нас стаіць адно — голас робота прапаганды. Не крыўдуйце на мяне. 2 мільярда людзей не чуюць больш нічога, акрамя робота, не разумеюць нічога, акрамя робота, самі становяцца роботамі. Існуе толькі адна праблема. Адна адзіная. Узгадаць, што існуе яшчэ і жыццё духу, куды больш узнёслае, чым жыццё розуму. І гэтае жыццё духу адзінае, што прыносіць задавальненне чалавеку. Жыццё духу пачынаецца там, дзе істота, адзіная, непадзельная, мысліцца як нешта вышэйшае за матэрыялы, з якіх яна складаецца. Любоў да свайго дому. Ужо ёсць жыццё духу. Гэтыя думкі Антуана такія сучасныя, так патрэбныя сёння ў нашым хаосе, у бязладдзі, у матэрыяльнай і маральнай распусце. Так, уся яго літаратурная творчасць і ярчэй за ўсё маленькі прынц — гэта паказ нікчэмнасці спрэчак і разыходжанняў перад тым цудоўным, што ёсць у кожным чалавеку, як бы глыбока гэтае цудоўнае не было прыхавана. А зараз у пошуках ісціны адправімся з маленькім прынцам у далёкае вандраванне па розных планетах і астэроідах.
Найбліжэй да планеты маленькага прынца былі астэроіды. Вось ён і вырашыў для пачатку наведаць іх. На першым астэроідзе жыў кароль. На другой планеце жыў славалюб. На наступнай п'яніца. Маленькі прынц прабыў яго зусім нядоўга, але стала яму пасля гэтага даволі сумна. Што ты тут робіш? Запытаўся ён у п'яніцы, які самотна сядзеў перад процьмай бутэлек, порожніх і поўных. П'ю, А навошта? каб забыць. Пра што забыць? Дапытваўся маленькі прынц, якому стала шкада небараку. Каб забыць, што мне сорамна. Сорамна чаго? Сорамна піць. Адрэзаў п'яніца і канчаткова панурыўся ў маўчанні. Збянтэжаны маленькі прынц рушыў далей. Чацвёртая планета належала дзелавому чалавеку. Ён быў так заняты, што нават не падняў галавы, калі падышоў маленькі прынц. Але маленькі прынц задаў яму столькі пытанняў, што дзелавому чалавеку паняволі давялося адказваць. Ты валодаеш зоркамі? А навошта табе валодаць зоркамі? Каб быць багатым, А навошта быць багатым? каб купляць іншыя зоркі, калі хто-небудзь адкрывае. Ён разважае амаль так, як той п'яніца. І што ж ты з імі робіш? Проста распараджаюся імі, лічу і пералічваю. Цяжкая работа, але я чалавек сур'ёзны. Калі ў мяне ёсць шаўковы шалік, я магу закруціць яго на шыю і ўзяць з сабой. Калі ў мяне ёсць кветка, я магу сарваць яе і ўзяць з сабой. А ты ж не можаш пазбіраць зоркі? Не, але я магу іх пакласці ў банк. Як гэта? А так, пішу на папершыні, колькі ў мяне зорак, потым кладу гэту папершыну ў шафу і замыкаю шафу на ключ. І ўсё? Гэтага дастаткова. Займальна. І даволі паэтычна. Але не так ужо гэта і сур'ёзна. У мяне ёсць кветка, і я штодня яе паліваю. У мяне ёсць 3 вулканы, і я кожны тыдзень іх прачышчаю. Усе 3, нават што даўно патух. І маім вулканам, і маёй кветцы карысна, што я валодаю імі. А якая карысць ад цябе зоркам? Дзялок разявіў рот, але не знайшоў, што адказаць. І маленькі прынц рушыў далей.
шостая планета была ў 10 разоў большая за папярэднюю. На ёй жыў стары, які пісаў таўшчэзныя кнігі. А вось і падарожнік. Узрадаваўся ён, калі заўважыў маленькага прынца. Адкуль ты? Что гэта за книга? Такая таўстенная. Что вы тут робите? Я географ. А что такое географ? Гэта вучоны, які ведае, дзе знаходзяцца моры, рэкі, гарады, горы і пустыні. Як цікава! Вось гэта сапраўдны занятак. Ніколі яшчэ не бачыў я такой велічнай планеты. У вас вельмі прыгожая планета. Тут ёсць акіяны? Не, гэтага не магу ведаць. Ну, а горы? І пра гэта я таксама не ведаю. Але ж вы географ? Правільна, я географ, а не падарожнік. Мне так не стае гэтых падарожнікаў. Географы не займаюцца падлікам гарадоў, рэк, гор, мораў, акіянаў і пустыняў. Географ надта важная асоба. Яму няма калі гойсаць. Я слухаю цябе. Ды ў мяне там няма нічога асабліва цікавага. Планета маленькая. Ёсць у мяне 3 вулканы. 2 дзейнічаюць, 1 даўно патух. Але ж ці мала што можа стацца. Так, усё можа стацца. Ну? А яшчэ ёсць у мяне кветка. Не, кветак мы не адзначаем. Гэта чаму ж? Гэта ж самыя прыгожыя. Таму што кветкі эфемерныя. Аднак што такое эфемерны? Гэта тое, што можа знікнуць у бліжэйшы час. Моя кветка можа знікнуць у бліжэйшы час? Безумоўна. Моя краса і радасць недаўгавечная, і ёй няма чым абараніць сябе ў гэтым свеце. У яе ўсяго толькі і ёсць 4 калючкі. А я пакінуў яе зусім адну на планеце. Маленькі прынц упершыню пашкадаваў, што пакінуў сваю кветку, але ён усё-такі узяў сябе ў рукі. Што б вы параілі мне наведаць? Наведай планету Зямля. Пра яе ходзіць добрая слава. І маленькі прынц рушыў у дарогу, але думкі яго былі пра самотную кветку. Трапіўшы на зямлю, маленькі прынц быў дужа здзіўлены, што нікога не ўбачыў. Ён нават падумаў, ці не заляцеў ён часам на якую-небудзь іншую планету. Але тут заварушылася ў пяску нейкае колца колеру месячнага святла. Добрый вечар. Добрый вечар. На якую планету я трапіў? На зямлю. У Афрыку.
Вось як? А што, на зямлі няма людзей? Тут пустыня, а ў пустыні ніхто не жыве, але зямля вялікая. Хацеў бы я ведаць, для чаго свецяць зоркі. Ці не для таго, каб рана ці позна кожны мог адшукаць сваю зорку. Глянь, вунь моя планета, якраз над намі. Прыгожая планета. Але як далёка да яе. А што ты будзеш рабіць тут, на зямлі? Я пасварыўся са сваёй кветкай. А, вось яно што. А дзе ж людзі? Неяк самотна ў гэтай пустыні. Між людзей таксама самотна. Дзіўная ты істота. Тонкая, як палец. Затое магутнасці ў мяне больш, чым у пальцы караля. Якая ж ты магутная. У цябе нават ног няма. Ты нават падарожнічаць не можаш. О, я магу даставіць цябе далей, чым любы карабель. Кожнага, каго я крану, я вяртаю зямлі, з якой ён выйшаў. Але ты чысты прыляцеў з зоркі. Мне шкада цябе. Ты такі бездапаможны на гэтай камяністай зямлі. А я змагу дапамагчы табе, калі ты моцна засумуеш па сваёй планеце. Я магу. Я цудоўна зразумеў цябе, але чаму ты ўвесь час гаворыш загадкамі? Я вырашаю ўсе загадкі. Маленькі прынц прайшоў усю пустыню і не сустрэў ніводнай жывой душы. За ўвесь час яму трапілася толькі адна адзіная кветка, кволенькая, непрыкметная кветачка у 3 пялёсткі. Добрый дзень. Добрый дзень. А дзе людзі? Кветка аднойчы бачыла, як міма ішоў караван. Люди? Да их, по-моему, всего 5 ці 7. Я их бачила некалькі гадоў назад. Але хто іх ведае, дзе іх шукаць? Іх носіць ветрам, у іх няма каранёў, і праз гэта ў іх безліч турбот. Бывай. Бывай. Маленькі прынц падняўся на нейкую высокую гару. З такой высачэзнай гары ён думаў пабачыць усю планету і ўсіх людзей. Але навокал, перад яго вачыма, тырчалі адны вострыя вяршыні скал. Добрый день! Добрый день! Добрый день! Кто вы? Кто вы? Будьте моими зябрами! Я зусім один! Якая дзіўная планета. Сухая-сухая, і ўся калючая нейкая, і салёная. А людзям уяўлення бракуе. Яны толькі паўтараюць тое, што ім скажаш. Дома ў мяне была кветка. Тая заўсёды пачынала
Гамонку першае. Доўга блукаў маленькі прынц па пясках, снягах ды скалах і натрапіў на нейкую дарогу, а ўсе дарогі вядуць да людзей. Перад ім квітнеў сад з мноствам ружаў. Добрый день! Добрый день! Добрый день! Добрый день! Добрый день! Добрый день! Маленькі прынц не мог паверыць сваім вачам. Усе яны былі так падобныя да яго кветкі-прыгажуні. Хто вы? Мы ружи! Вось як. І адчуў ён сябе вельмі няшчасным. Яго прыгажуня казала, што яна адзіная такая ва ўсім сусвеце. І вось, калі ласка, у адным толькі садзе іх цэлых 5000, як на падбор. Яна вельмі прызлавалася, калі б убачыла іх. Яна страшэнна закашляла б і прыкінулася, што памірае, абы не паказацца смешнаю. І я быў вымушаны рабіць выгляд, што ратую яе, бо інакш яна і сапраўды памерла б, каб толькі прынізіць і мяне разам. Я ж уяўляў, што валодаю адзінай у свеце кветкаю. А цяпер аказалася, што гэта звычайная ружа. Толькі ўсяго і было ў мяне. Звычайная ружа, ды 3 вулканы мне па калена, адзін з якіх, мабыць, назаўсёды патух. Які ж я пасля ўсяго гэтага прынц? Ён уткнуўся тварам у траву і заплакаў. У гэты момант і з'явіўся ліс. Добрый день. Добрый день. Але дзе ты? Я тут. Я тут. Под яблоней. Хто ты? Я. Які ты прыгожы. Я. Лис. Пагуляй са мной. Мне так самотна. Не могу. Не могу я с тобой гулять. Я не приручены. Ах, прабач. А як гэта прыручыць? Ты не тутэйшы. А что ты тут шукаешь? Людзей шукаю. А что означае прыручыць? Гэта нешта вельмі забытае, так? Нешта накшталт ствараць сувязі. Ствараць сувязі? Ну, менавіта. Вось ты пакуль для мяне ўсяго толькі маленькі хлопчык, такі падобны на 1000 іншых маленькіх хлопчыкаў, і ты не патрэбны мне. І я не патрэбна табе таксама. Я для цябе таксама проста лисица, падобная на сотні тысяч іншых лисиц, але калі ты прыручыў мяне, так, калі б ты прыручыў мяне, мы б сталі патрэбныя адно аднаму. Ты стаў бы для мяне адзіным на свеце, я стаў бы для цябе адзіным на свеце.
пачынаю разумець. Ёсць на свеце адна кветка. Мабыць, яна мяне прыручыла? Усё магчыма. Чаго толькі не бывае на гэтай зямлі. Не, гэта было не на зямлі. На іншай планеце? На іншай. А на той планеце ёсць паляўнічыя, а? Няма. Як цікава. А куры? Куры. Пылі. Ёсць? Няма. Няма на свеце дасканаласці. Ага. Але калі ты прыручыш мяне, жыццё маё нібы сонцам азорыцца, я навучуся распазнаваць твае крокі сярод тысяч іншых. Калі я чую людскія крокі, я ўцякаю, хаваюся. Твае ж паклічуць мяне з нары, як музыка, і потым паглядзі. Бачыш, там, удалечыні жытнёвае поле. Я ліс, я не ем хлеба. Жыта мне ні да чаго. Збажына нічога не напамінае мне, і гэта так сумна. А ў цябе залатыя валасы. Як цудоўна было б, калі б ты прыручыў мяне. Залатое жыта заўсёды б мне было напамінкам пра цябе. Я полюбіў бы песню ветру у калоссі. Калі ласка, прыручы мяне. Я быў бы рады, але ў мяне так мала часу. Мне яшчэ трэба знайсці сяброў і шмат пра што даведацца. Уведаць рэчы можна толькі тады, як прыручаеш іх, так. У людзей не хапае часу. Што-небудзь уведаць, яны купляюць усё гатовае ў крамах. Але ж сябра не купіш у краме. Вось чаму людзі і не маюць сяброў, калі ты хочаш, каб у цябе быў сябр. Ну, прыручы мяне. А што для гэтага трэба зрабіць? Па-першае, трэба быць вельмі цярплівым. Спачатку ты сядзі вунь там, вот так, водаль ад мяне, на траве. Я сачытьму за табой краечкам вока, а ты маўчы, словы часта замінаюць, разумець адно аднаго. Але з кожным днём ты сядай усё бліжэй да мяне. На другі дзень маленькі прынц ізноў прыйшоў пад яблыню. Лепей заўсёды прыходзіць у адзін і той жа час. Калі ты прыходзіш, да прыкладу, а 4:00 папалудні, то ўжо а 3:00 гадзіне я адчуваю сябе шчаслівым. І чым бліжэй да азначанага часу, тым я шчаслівейшы. А 4:00 гадзіне я ўжо стану хвалявацца. Так, хвалявацца і непакоіцца. Я
пазнаю цану шчасця. Ну, а як ты будзеш прыходзіць абы калі, то я ніколі не буду ведаць, з якой хвіліны мне рыхтаваць сваё сэрца. Трэба трымацца абраду. А что такое обрат? О, гэта таксама даволі нешта забытае, ну тое. Пры дапамозе чаго адзін дзень робіцца непадобным на другі, адна гадзіна на другую. Так лис оказался прирученный маленьким принцем. И вось надышоў дзень развітання. А я плакать буду. Ты сам виноватый. Я ж не хотел, каб было тебе болюча. Ты сам захотел, каб я приручил тебе. Так. Ну, вядома ж. Значит, тебе от гэтага дрэнна? Не. Ты успомнишь, что я казаў табе про золотое колосье. Иди. Яшчэ раз глянь. Наружу ты зразумееш, што твоя ружа адзіная ў свеце. А калі вернешся, каб развітацца са мною, я раскрыю табе адзін сакрэт. Гэта будзе мой падарунак табе. Маленькі прынц пайшоў яшчэ раз глянуць на ружы. Вы зусім не падобныя на мою красуню. Вас ніхто не приручаў, і вы нікога не приручалі. Зараз вы такія, якім быў раней мой ліс. Ён нічым не адрозніваўся ад сотні тысяч іншых лісіц, але я пасябраваў з ім, і цяпер ён адзіны ў свеце. Ружы вельмі збянтэжыліся. Вы прыгожыя, але пустыя. Дзеля вас нельга памерці. Вядома, звычайнаму прахожаму моя ружа можа здацца падобнай на вас, але яна адна даражэйшая мне за вас усіх. Таму што яе, а не вас паліваў я штодня. Яе, а не вас хаваў пад шкляны каўпак. Яе, а не вас захінаў парасонам ад ветру. Дзеля яе знішчаў я вусеняў. Толькі 2 ці 3 пакінуў, каб вывеліся матылькі. Я слухаў, як яна скардзілася і як выхвалялася. Я
прыслухоўваўся да яе, нават калі яна змаўкала. Яна моя. І маленькі прынц вярнуўся да ліса. Бывай. Бывай. Вось мой сакрэт. Ведушчае. Толькі сэрца. Самага галоўнага вачыма не ўбачыш. Самага галоўнага вачыма не ўбачыш. Твоя ружа такая дорогая тебе тому, что ты отдавал ей усе свои дни. Тому, что я отдавал ей усе свои дни. Люди забылись про эту истину. Але ты не забывай. Ты заўсёды ў адказе за ўсіх, каго прыручыў так. Ты адказваеш за сваю ружу. Я ў адказе за сваю ружу. Нагадаю, сябры, мы слухали другую частку музычнага радыёспектакля паводле прозы Антуана де Сент-Экзюпері і музыкі Яўгена Глебава «Маленькі прынц». Ролі выконвалі «Маленькі прынц» артыстка Тацяна Баўкалава, «Ружа» артыстка Алена Сідарова, «Экзюпері» лётчык і апавядальнік заслужаны артыст Александр Душачкін, «П'яніца» географ артыст Александр Гарцуеў, «Дзелавы чалавек» артыст Александр Кашпіраў, «Ліс» артыст Александр Уладамірскі, «Змяя» народны артыст Віктар Манаеў, «Кветка» артыстка Яўгенія Жуковіч, ад аўтара Галіна Кухальская. Запіс 1996 года.